Першая песня, якая напісалася у мяне па-беларуску, называлася і называецца «Кураняты». Гэта песня, якую я напісаў пасля таго, як сустрэўся упершыню са сваёй жонкай Веранікай. І мне як бы замовілі гэтую песню для праграмы на тэлебачанні. Ну, песня не трапіла ў праграму, але яна ёсць. Я вельмі любіў Анатоль Сыс гэту песню. «Давай „Куранят“». А мне заўсёды здавалася, што ён мне падкалвае, таму што я адчуваў, што тэкст як быццам бы слабы, хаця нейкую частку сваёй душы я ўклаў гэтую песню, таму што мяне, калі мне было 21-22 гады, мне загінуў бацька в аварыі. І вот песня «Кураняты». Вывела квактуха куранятак, столькі многа, цяжка іх злічыць. Зраначку да ночанькі занята, сэрцайка да восені баліць. Ну куды ж вы на дарогу, а куды ж вы? Раннім яблыкам над ябальскі асфальт. Дзевяць дзён вы перажылі сваіх жыццяў, а дзясяты дзень аўтобус абарваў. Не гуляйце, дзеткі, на дарозе, не гуляйце, дзеткі, на шляху. Сэрца маці вечна у трывозе, хопіць ёй без гэтага пакут. Ну куды ж вы на дарогу, а куды ж вы? Раннім яблыкам над ябальскі асфальт. Дзевяць дзён вы перажылі сваіх жыццяў, а дзясяты дзень аўтобус абарваў. Да вывела квактуха куранятак, дзень прайшоў, няма каго лічыць. Вывадак машынамі расцяты, плямамі крывавымі блішчыць. І кудахча ля дарогі, куды ж вы? Раннім яблыкам над ябальскі асфальт. Дзевяць дзён вы перажылі сваіх жыццяў, а дзясяты дзень аўтобус абарваў.